Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Наближаецца дата, жалобная дата 26 красавіка. Звычайна у гэты дзень у Мінску, можа, магчыма, і ў іншых гарадах Беларусі праходзіць такі жалобны марш «Чарнобыльскі шлях». Плануецца ён і сёлета. Сёння ў мяне ў гасцях кіраўніца, лідар партыі «Зялёныя» Анастасія Дарафеева і намеснік старшыні партыі БНФ Алексей Янукевич. Добрый день. Поговорим про тое, якім сёлета быць чарнобыльскаму шляху. Ну, пачнем, можа быць, з таго, што, па-першае, я так разумею, што адказу на заявку на правядзенне акцыі пакуль што яшчэ з Мінгарвыканкама няма. Так, насамрэч, пакуль што няма нейкай рэакцыі з боку гарвыканкаму, то бок няма як фармальнага рашэння пра дазвол або недазвол гэтага мерапрыемства, так і няма нейкіх нефармальных, наколькі я разумею, са словаў Юрыя Губаревіча, які аргкамітэтам быў прызначаны адказным за камунікацыю з уладамі. Таксама, як такая камунікацыя, наколькі мы разумеем, не адбываецца, улады взялі паўзу. Пасля 25 сакавіка святкавання Дня волі, ці як яно назвалася афіцыйна па паперах, якія пайшлі ў Мінгарвыканкам, свята незалежнасці, было шмат размоў пра тое, у якім фармаце сёлета святкаваць. Ну, святкаваць, конечно, не вельмі добрае слово, але адзначаць гэтую дату чарнобыльскай аварыі, чарнобыльскі шлях, маўляў, можа таксама змяніць фармат. Анастасія, ці была ў зялёных думка неяк, я не ведаю, там, дадаць у гэтае адзначэнне гэтай даты нейкія новыя такія фарбы, рысы, фастфуды і гэтак далей? Ну, як вы слушна сказалі, ўсё ж такі параўноўваць 25 і чарнобыльскі шлях нельга, таму што там найперш гэта было святае святкаванне, і зразумела, што такіх вось атракцыйных момантаў шмат, з такой тэмай не павесялішся, скажем так. Але мы лічым таксама, што захоўваць шэсце толькі ў фармаце жалобнага мерапрыемства зараз на дадзены момант ужо не дазваляльна для Беларусі, таму што чарнобыльскі шлях, канешне, пачынаўся як жалобная акцыя, і 30 гадоў з той пары прайшло, і зараз, хутчэй, ён павінен, на нашу думку, ператварыцца на больш палітычную акцыю, у тым сэнсе, што на ім патрэбна казаць пра тое, што зараз адбываецца на чарнобыльскіх тэрыторыях, пра тыя праблемы, якія стаяць перад насельніцтвам, а іх вельмі шмат, і высувацца пэўныя патрабаванні. І таксама зразумела, што калі ў краіне, якая пацярпела ад Чарнобыля, будуецца астравецкая атамная станцыя, то патрэбна гаварыць пра гэта, таму проста калі я бачу вельмі вялікую небяспеку ў тым, што калі чарнобыльскі шлях ператварыцца проста на жалобнае шэсце, мы проста гуляем на адным баку з уладамі, якія якраз і робяць усё, каб забыць Чарнобыль, каб Чарнобыль у памяці застаўся ў мінулым. Нам трэба нешта рабіць з гэтым фарматам. Чакайце, вот, можа быць, я нешта не улаўліваю такія глыбінныя плыні і нейкія фармулёўкі, але размова ішла пра тое, каб зрабіць сёлета чарнобыльскі шлях апалітычным. А вы кажаце пра тое, каб дадаць палітыкі. Тут, напэўна, пытанне пра тое, што мы разумеем пад палітыкай. Я лічу, што палітыкай зараз з'яўляецца пытанне, па якім шляху будзе развівацца энергетыка краіны. Пытанне Астравецкай АЭС – гэта палітычнае пытанне. Пытанне пра чарнобыльскіх рэгіёнаў – гэта не экалагічнае пытанне, гэта палітычнае пытанне, якое тычыцца вялікіх груп насельніцтва і іх сацыяльных правоў. Таму я кажу проста пра тое, што ён павінны стаць палітычным з экалагічным, скажем так, акцэнтам, з акцэнтам на экалагічных праблемах, але пра палітычнасць тут мовы не ідзе. Проста нельга ўспрымаць палітычнае як проста хаджэнне туды-сюды з тымі ж самымі лозунгамі і з тымі ж самымі выявамі на працягу 20 гадоў. Тым не менш, і сёлета асноўнымі заяўнікамі і арганізатарамі чарнобыльскага шляха сталі палітычныя партыі, якія кожны год выкарыстоўвалі чарнобыльскі шлях для таго,
каб данесці нейкія палітычныя тэзісы, палітычныя патрабаванні і да людзей, і да ўлады. Алексей, сёлета палітычныя партыі пагодзяцца з такім абмежаваннем сваіх палітычных правоў падчас гэтага мерапрыемства? Зміцер, ну, вы ўзгадалі ўжо 25 сакавіка, і я лічу, што гэта сапраўды была добрая гісторыя поспеху, у тым ліку для нас і для палітычных арганізацый, для Беларускага народнага фронту. І вось гэтага нам не хапае, таму размовы пра новыя фарматы, яны абсалютна недарэмныя. І калі казаць ізноў жа ж пра палітыку, то, канешне, чарнобыльскі шлях – гэта палітыка. І Анастасія абсалютна слушна кажа, што фізічнае выжыванне нацыі – гэта палітыка. Пытанне экалогіі – гэта палітыка, гэта не нейкія адарваныя ад жыцця дысідэнцкія тэмы. Гэта тое, што на сённяшні момант турбуе і павінна турбаваць усё насельніцтва Беларусі, кожнага грамадзяніна. Таму казаць пра нейкія абмежаванні, што яны нібыта былі на 25 сакавіка для палітычных партыяў, ці што яны зараз з'явяцца 26 красавіка, абсалютна гэтага няма. То бок мы гэта робім абсалютна свядома. І тое, аб чым мы казалі, я казаў асабіста, што на чарнобыльскім шляху ўжо варта перастаць сапраўды імкнуцца увесь парадак дня, які ёсць у кожнай палітычнай партыі і нават нейкай арганізацыі, упіхнуць сюды. Гэта сапраўды ў мінулыя гады было недарэчана, таму што, натуральна, напрыклад, тэма свабодных выбараў, яна важная. Мы разумеем, што правядзенне свабодных дэмакратычных выбараў гэта вельмі важна, і гэта таксама дапаможа вырашаць і экалагічныя праблемы. Але ўсё ж такі, ізноў жа ж,